Чеське телебачення, Шумовське слаття представляє серіал Аж наверх полетник, Мадла і туп. Найде хто пена. Як Мадла з тупом пообідали. Найде хто гляда. Не тебе і себе. Сьогодні наші сябри забрели далеко у глыб Шумовского лесу. Тупу сподобалось лазить по древах, але рысиного спрыту ему еще браковало. «Будь осторожны, инакш набьешь себе шишаков», — повучала рысика Мадла. «Ходем, знойдем что-нибудь поесть, я уже такая голодная». Алиш объехал уже некольки весок и хуторов, усюду распытывал, але Мадлу с тупом никто не бачил. У хатцы на ускрайку вёски господыня приготовала недельный обед. Як крыху остыне, пойдя на стол. Ветер донес водор смаженной курицы ажно до чуйного носу голодной Мадлы. «Сдается мне, туп, что хтось-ти запрошая нас на почастунок», сказала я на рысику и накировалася наупрост до порогу хатки. Курица была еще горячая, але голод наших сябров был мацнейший. Мадла взяла ножку, а туп сердито забурчал. «Отчапися и ешь, бачишь, тут хопить для двоих». «Что это там за шум?» — почулось из окна. «Лепш ходем отсюль, можа, гэтую курицу не для нас приготовали. Я возьму еще ковалочек на дорожку и бежим». Господыня не верила своим вачам. «Няужо гэта былі тыя згубленыя звяры з плакатаў», — падумала яна і пайшла званіць Алішу, вартаўніку Шумаўскага парка. Невялічкая сажалка ля вёскі была бяспечным домам для вадзяных птушак, але толькі да таго моманту, калі сюды прыйшлі Мадла і туп. У рысіку адразу ж прачнуўся палымяны паляўнік. Гусям і качкам было хутчэй цікава, чым страшна. Ды і малы туп яшчэ такі неспрактыкаваны. «Дапамажы ж мне», — падбухторваў ён Мадлу. «Ну-ну, двухголовая лебедь, да яшчэ с выбивачкой, хадзем адсюль», — закликала сябра Мадла. Але туп не хотел сдаваться. «Гэтыя качки з мяне кепики строяць». «Мадла, а цяпер глядзі, што я зраблю». «Ну, вельмі цікава». Яны пролезли праз дзірку ў плоті, апынуліся ў садзе. Гэта лепш, чым сажалка. «Хадзем, туп, крыху праветрым імпер'е».
Ах, ви нягодники, почулося з дому. Туб з мадлою утекли і спинилися далеко за вёскай, ля ракі, де калісті стояв чортов млин. Люди гэтае месца абыходзілі, кажуть, што там живуть здані. Туб хацеў адпачыць, а мадла пакуль аглядала разваліны. Ніводзін з іх не верыў ні ў здані, ні ў чарцей, а закінутае месца такое таемнае. Ручайкі бруіліся і стваралі парогі з белымі галоўкамі. Вадзяныя каналы, якія калісьці ўтрымлівалі і накіроўвалі ваду, ужо даўно разваліліся. Калі мадла агледзела зруйнаваны млын і ўсе закуткі, ёй зноў закарцела гуляцца. Схілы вакол ракі Кршэмілнай пакрытыя сапраўдным зараснікам. Туб сябе адчуваў тут як дома. Гэта ж ёсць сапраўдны рысіны дом. Перашкоды кожны пераадольваў па-свойму. Мадла пераскоквала з каменя на камень і ўмела абмінала пні, а туб спрытна, нібы акрабат, хадзіў па паваленых камлях. Калі Аліш прыйшоў да хаткі, ля якой мадла і туб з'елі чужы абед, гаспадыня яшчэ крыху злавалася. Гляньце толькі. Вось што засталося ад курыцы. Але грошай яна ад Аліша не ўзяла, толькі нагадала: «Глядзіце лепш за сваімі звяркамі». Мадла з тупам у гэты час ляжалі ў траве ля вады, а рака спявала ім самую прыгожую калыханку. Пейсек цовычі аштека, камуше гіхуша, кдо пак агде на не чека, добры дому ты кап. Растіну лапуху, висі то ве вздуху, досі то бронсі драп. Фенка а коцурек, рисі, мадла а тяп.